Зараз мы знаходзімся на вуліцы Чарнышэўскага ў Мінску. Гэта акурат той раён, у якім пасяліўся Владзімір Караткевіч па волі лёсу, калі, ў прынцыпе, перабраўся ў сталіцу БССР ўжо на сталае месца жыхарства. Пасля гэтага ён з Мінска выязджаў толькі ў рэдкія нейкія вандроўкі, як у Беларусі, так і замежныя. Це, канешне, часам здавалася, што пісалася яму лепей у іншых месцах, чым тут. Ну, але, зноў жа, з іншага боку, сябры згадваюць, што нібыта вось гэтыя мясціны былі самымі прадуктыўнымі ў плане творчасці. І, в прынцыпе, калі мы паглядзім на бібліяграфію, да, то бачым, што акурат свае самыя моцныя, самыя заўважныя вядомыя творы ён все-таки напісаў менавіта ў гэты перыяд, калі жыў у гэтых мясцінах. Ну, а што гэта за месца? Чаму вуліца Чарнышэўскага? Гэты раён забудоўваўся яшчэ ў даваенныя гады. Гэты раён нават па мінскіх мерках адносна малады. 1937 год, весь Савецкі Саюз святкуе стагоддзе са дня смерці Александра Пушкіна. Паступова, паралельна з гэтым, Мінск пашыраецца, забудоўваецца такімі раённымі драўлянай забудовы, павярховымі такімі баракамі, да, і узнікаюць пасёлкі па раёнах. Іх было шмат у Мінску, такі Грушаўскі, Фрунзенскі. Ну, а вот тут быў Пушкінскі пасёлак. Власна, вось таму, што святкаваўся ў 1937 годзе, святкавалася стагоддзе са дня смерці Пушкіна, і частка сённяшняга праспекта, а тады гэта была асобная вуліца ад савецкай, ад цэнтральнай, гэта была вуліца Барысаўскі тракт, якая вось пачынаецца ад плошчы Куба-Коласа і ідзе туды ў бок Масквы. Вось гэтая частка сённяшняга праспекта, яна была перайменавана ў вуліцу Пушкінскую. Ну, в прынцыпе, гэтае месца, дзе мы стаім, вуліца Чарнышэўскага, яна крыху на адлегласці адтуль, але тут быў збудаваны драўляны пасёлак, які амаль даходзіў да тых мясцінаў, і ён атрымаў таксама назву Пушкінска. Даваенныя часы, калі мы паглядзім на мемуары людзей, якія тут жылі, ёсць такія мемуары захаваліся. Тут жылі ў асноўным людзі творчых прафесій, асабліва гэта былі акцёры і супрацоўнікі кінастудыі, якая таксама тады стваралася ў Мінску. Не адразу на тым месцы, дзе цяпер стаіць Беларусьфільм, але паступова неяк стваралася. Ну і вось той самы пад'езд у доме нумар 7 па вуліцы Чарнышэўскага, дзе атрымаў Владзімір Караткевіч сваю першую кватэру ў Мінску. Гэта было ў весну 1963 года. Ужо ўлетку ў чэрвені ён сюды перавозіць сваю маці з Воршы, Надзею Васильевну, якая, в прынцыпе, з імі жыла ўвесь час і на наступных адрасах таксама. Што гэта ўвогуле за час, калі Караткевіч аказваецца тут, у сталіцы Беларусі, у сталіцы тагачаснай БССР? Ну, вядома, гэта акурат перыяд, калі згортвалася тая самая адліга, на тым ліку і ў культурным жыцці, і ў літаратурным. З аднаго боку, час, калі Караткевіч жыве вось тут, у гэтай кватэры, а гэта з 63 па 67 год, гэта самы плённы час, гэта час, калі з'яўляюцца такія творы, як дакончваюцца, дапісваюцца да той жа раман «Каласы пад сярпом тваім». З'яўляюцца «Христос прызаніўся ў гародні», пад якім стаіць паметка пад раманам, да, што ён скончаны ў Челябінску. Хаця раман гэта толькі вынік той працы над сцэнарыем фільма. Таксама быў ужо пастаўлены і фільм у 65-м годзе «Христос прызаніўся ў гародні», які потым лёг на паліцу надоўга, мы пра гэта яшчэ пазней, можа, скажам. У гэты ж час з'яўляецца і «Ладдзя роспачы», напісаная ў Рагачове, прысвечаная Рыгору Барадуліну, сябру. Вось, што яшчэ таксама ў гэты перыяд. Таксама з'яўляецца чазенне. Чазенне з'яўляецца ў выніку вандроўкі на далёкі ўсход. Гэта таксама асобная цікавая гісторыя. Чым таксама адметны гэты адрас, што тут, у гэтым доме, ён таксама, для творчых супрацоўнікаў вось такіх. Дом на той час быў зусім яшчэ новы, да, пабудаваны на гэтай ускраіне. Тут жывуць такія вядомыя літаратары, як Іван Пташнікаў, паэт Авер'ян Дзеружынскі, паэт, які пісаў да вайны на ідыш, потым пасля вайны перайшоў на беларускую мову, Хаім Мальцінскі. Таксама Міхай Стральцоў, Іван Чыгрынаў. Такія вядомыя ўжо пазней, тады яшчэ маладыя людзі, але пазней вядомыя музычны крытык Змітрый Падбярэцкі, спевак Анатоль Кашапараў. Тут таксама жыве такі адметны, як на тыя часы, чалавек, як паэт Алесь Махнач, чым вядомы, таму што все-таки 63 год, да, яшчэ не так даўно была вайна. Алесь Махнач вядомы нават, можа, не зусім перадусім тым у двары, што ён паэт і літсупрацоўнік, да, і працуе ў Ліме.
Ён удзельнік абароны Брэсцкай крэпасці, ён там камандаваў, значит, узводам. Ну і таксама адзін з, напэўна, найбольш адметных, найбольш аўтарытэтных такіх і цікавых літаратараў, якія тут жылі. Гэта Язэп Пушча, гэта чалавек яшчэ з даваеннага пакалення, які імя якога звязанае яшчэ з таварыствамі літаратурнымі аб'яднаннямі «Маладняк» і «Узвышша». І на адной лесвічнай пляцоўцы з Караткевічам жыве сям'я пісьменніка Вячеслава Адамчыка. Сын якога, Владзіміра, якога мы больш ведаем пад псевданімам Адам Глобус, таксама сёння літаратар. Вось, уласна, з ягоных успамінаў, мемуараў, занатовак пра гэты дом, пра гэты двор, вось мы большую частку гэтай інфармацыі сёння і ведаем. Таксама побач жыве адзін з найбліжэйшых, прынамсі, пэўнай перыяды часу сяброў Владзіміра Караткевіча, это Рыгор Барадулін. Вот, на пару гадоў за яго маладзейшы, яны вельмі здружыліся, сышліся, той з Вушаччыны, в прынцыпе, з вёскі, гэты такі хлопец больш гарадскі Караткевіч, да, з Воршы, але мясціны блізкія, яны адзін аднаго добра разумеюць, абодва паэты, пішуць, як дыхаюць. Ну, Барадулін жыве, не тут Барадулін жыве, калі мы вось за гэты рог заглянем, просто па простай лініі прывядзем такую, значит, прамую, то выходзім літаральна праз квартал на завулак Калініна, па завулку Калініна да самага канца, і там стаіць дом па вуліцы Бялінскага, нумар 6. Там вось у гэты акурат перыяд часу таксама жыве Барадулін з сям'ёй. Яны часта бываюць адзін у аднаго ў гасцях, ну, хаця, в прынцыпе, тут у Караткевіча таксама багата хто бывае. Ну, вось, кажучы пра сяброўства Караткевіча з Барадуліным, трэба таксама згадаць, што, ну, часта збіраліся, кажу, зноў жа, і тут, на гэтай кватэры людзі, вялікія кампаніі, але часам Караткевіч і іншыя пісьменнікі хадзілі і да Барадуліна. Вот, Барадулін на той час ужо жанаты, але гэта не спыняе яго ад пэўных такіх, да, авантураў. Мы стаім зараз на рагу вуліц Чарнышэўскага і Чорнага, гэта такі ўжо выхад з Чарнышэўскага бок гораду, бок цэнтра. За маёй спінай бачым дом з прадуктовай крамай, і, ў прынцыпе, тут і ў тыя гады была прадуктовая крама. Ну, мы самі разумеем, што калі госці хадзілі сюды да Владзіміра Семёновича ў госці, то без захода на гэты пункт, напэўна, не абыходзілася. Увогуле, застоллі, весялосць, нейкія бяседы, да, гэта неад'емная частка літаратараў таго часу, усе збіраліся, усім хацелася нейкай камунікацыі, хацелася нейкія рэчы абмеркаваць, ну, не абыходзілася, само сабой, без жартаў. Прычым жарты гэта не абавязкова былі звязаныя з тым, што нехта там выпіў лішняга і так далей. Жартамі было напоўнена ўсё жыццё гэтых маладых, там той час яшчэ людзей. Адзін з самых вядомых такіх эпізодаў, звязаных з пэўнымі розыгрышамі, гэта, напэўна, вось тая акалічнасць, што калі Караткевіч атрымаў у доме на Чарнышэўскага 7 кватэру, то яму пакінулі тэлефонны нумар ранейшага жыхароў, чалавека, які там жыў. І мы ведаем сёння толькі тое, што гэтага чалавека звалі Фома Фоміч. Прозвішча яго, ну, ці невядомае было сябрам Караткевіча, ці не называецца ўжо спецыяльна. І мы ведаем, што гэты Фома Фоміч быў намеснікам па гаспадарчай частцы аднаго з інстытутаў. І, само сабой, такі вот да загадчай гаспадаркі яму ўвесь час паступалі нейкія дзіўныя званкі. То бок, калі ж нават тут жыў Караткевіч, да, яму званілі часам там і вечары, маглі ўночы пазваніць з пытаннем: Фома Фоміч, там, машыны прыбылі, там, да, Фома Фоміч, трэба машыны, там, да, там, Фома Фоміч, калі абсталяванне падвязуць. І Караткевіч доўга абураўся кожны раз, ну, само сабой, там ніякіх там вызначальнікаў нумара нічога не было, гэта ж ніяк сёння на мабільным, там, да, там не захацеў, не падняў, што гэта нейкі чужы нумар. Ён падымаў слухаўку, ён абураўся, крычаў, што выключыце гэты нумар са сваёй тэлефоннай кніжкі, тут жыве Караткевіч, пісьменнік, паэт, там, эсэіст, перакладчык і так далей. Ну і аднойчы гэта ўсё скончылася тым, што вельмі позна ўночы раздаўся званок, прагучала пытанне: Фома Фоміч, вагоны разгружаць? Караткевіч зароў на весь дом, кажа: абавязкова разгружаць. І пасля гэтага больш званкоў не было. Хаця, у прынцыпе, блізкія сябры дазвалялі сабе часам гэтую традыцыю аднаўляць і працягвалі яму званіць, пыталіся Фому Фоміча. Караткевіч роўся тое самае.
І Барадулін ўжо згадвае, як ён пачынае заводзіць гэтую песню пра тое, што тут жыве Караткевіч, паэт, пісьменнік, эсеіст, публіцыст. А Барадулін працягвае: перакладчык, драматург, сябра. Ну і Караткевіч ужо адтайвае, пачынае смяяцца, і ўсё цудоўна. Што яшчэ пра гэтага Фому Фаміча? Гэтая мянушка, ў прынцыпе, замацавалася за Караткевічам, яго пачалі зваць Фома Фаміч, проста Фома. Потым гэта трансфармавалася в Хама. Яго Барадулін часта так і называе, і ў дзённіках, і ў успамінах. І ёсць некалькі эпіграмак такіх Барадуліна на Караткевіча праз гэтага Фому, да, што ці нават, здаецца, частку з іх напісаў сам Караткевіч, частку Барадулін. Там такія радкі, як у гарэлку уткнуўшы лыч, задрамаў Фома Фаміч, альбо на Беларусі ёсць Фома, а больш пісьменнікаў няма. І вот Володзіна гаворыць, на Беларусі шмат дзярма, але з дзярмей за ўсіх Фома. Ну і вось мы на вуліцы Кузьмы Чорнага. Таксама, як бачым, да, такі літаратурны квартальчык. Калі вуліцы Чарнышэўскага, Бялінскага, гэта яшчэ даваенная спадчына, калі забудоўваўся Пушкінскі пасёлак, тады з'явіліся гэтыя назвы. Яны ў гонар рускіх пісьменнікаў, як, в прынцыпе, і сама назва пасёлка, да? А ўжо ў сярэдзіне 50-х пачынаюць з'яўляцца тут назвы ў гонар беларускіх пісьменнікаў мясцовых, таму што ў 56-м годзе памірае, на жаль, Якуб Колас, і частку Лагойскага тракта, які там, называюць яго гонар. Вуліца Якуба Коласа і плошча Якуба Коласа, якая раней называлася Камароўскія вілы, Камароўская развілка. І тут вуліца, якой мы стаім, яна называлася Пераносная, таксама ў 56-м годзе атрымлівае назву Кузьмы Чорнага. Само сабой, Караткевіч не мог не адчуваць пэўнай повязі з гэтым даваенным пакаленнем, да, яшчэ нават нашаніўскім пакаленнем творцаў. І калі ён робіць першыя спробы пяра, дарэчы, яшчэ нават да ўсіх гэтых публікацый, да ўсяго, ён першыя свае опысы дасылае, вершы, там і прозу дасылае некаторым з пісьменнікаў старэйшага пакалення. Ён дасылае і Коласу, ён дасылае Кандрату Крапіву. Ну, дарэчы, з Кандратам Крапівом была не вельмі прыгожая гісторыя. Ён яму адказвае ў такім духу, што табе, хлопец, не літаратуру рабіць і нешта пісаць, а каменне на броўку біць. І на яго потым Караткевіч быў пакрыджаны рэшту жыцця. Больш прыхільна ставіўся Пятро Глебка. Часам прыхільна, часам непрыхільна, у залежнасці ад сітуацыі, ставіўся Максім Лужанін, які быў потым рэдактарам і тых жа Каласоў, і сцэнара да Хрыста, які прысадзіўся ў гародні. Ну і, в прынцыпе, неяк так вось гэтая пераемнасць пакаленняў захоўвалася. Старэйшыя вучыліся ад малодшых, малодшыя пераймалі нечаму вучыліся у старэйшых. Само сабой, што быў і піетэт, і такое паважнае стаўленне да тых, каго не заспеў. Да? То бок, у прынцыпе, біяграфіі Караткевіча вельмі часта мільгае цень Купалы. Адзін з першых твораў, такіх, які ён піша ўжо ў разліку на публікацыю, гэта такія нататкі падарожныя пасля візіта ў Вязанку. Ён дасылае, дарэчы, гэты твор удаве паэта Владзіславе Францаўне. Праяўляў ён увагу і да асобы Богдановича. Напрыклад, калі Караткевіч у 67-м годзе трапляе на здымкі таго ж Хрыста, здымаецца гэты фільм паводле ягонага сцэнара у Крыме, то ён знаходзіць час на тое, каб наведаць Ялту, каб там нейкім людзям заплаціць грошы, каб яны крыху даглядалі магілу. Вось, з'яўляецца потым цыкл і вершаў з гэтай нагоды, такі крымскі цыкл. Ну і таксама, акрамя вось гэтых імёнаў, якія і ў тыя часы былі на слыху, якія, ў прынцыпе, упісаныя ў канон беларускай літаратуры, Караткевіч, само сабой, падтрымлівае пэўныя сувязі, як і все маладыя творцы тагачасныя, з людзьмі, якія звязаныя былі, скажем так, з нашаніўскай парой, звязаныя былі з даваеннай парой, з ваеннымі часамі, але ў той перыяд не былі, што называецца, на слыху, не былі публічнымі асобамі. З розных прычынаў іх творчасці, іх асобы замоўчваліся. Ну, гэта такія постаці, як Зоська Верас, як Ларыса Геніюш. Так, то бок, ну, калі, напрыклад, той же Зоська Верас Караткевіч, на жаль, так і не паспявае асабіста пазнаёміцца, то з Ларысай Антонаўнай Геніюш вельмі добрыя дачыненні.
Яны знаёмяцца, яны прыязджаюць да яе ў Зэльву. І ў выніку Караткевіч робіцца нават на грамадскіх пачатках рэдактарам зборніка Ларысы Генніш, які выходзіць ужо ў Савецкім Саюзе, які атрымлівае назву «Невадам з Нёмана». За маёй спінай галоўны корпус Акадэміі навук. Само сабой, навуковая супольнасць была арганічным асяродкам, у якім Караткевіч бавіў багата часу. Былі ў Менску такія своеасаблівыя, так бы мовіць, салоны, да, дзе у тых жа супрацоўніц Інстытута літаратуры і мовазнаўства, Інстытута філасофіі, такіх як Валянціна Гапова, Ірына Крэнь, да, збіраліся людзі, збіраліся іх калегі, збіраліся тыя ж творцы. Карацей, інтэлігенцыя такая, ну, яшчэ не богема, але ўжо інтэлігенцыя. Незадоўга да таго, як Владзімір Караткевіч пакінуў кватэру па вуліцы Чарнышэўскага, 7 і перабраўся па новым сваім адрасе вуліца Харужжа, 48, адбылася ў яго жыцці яшчэ адна цікавая, а можа быць і лёсавызначальная сустрэча. Напрыканцы студзеня 1967 года ўжо згаданая вышэй Валянціна Гапова запрашае яго на канцэрт сустрэчу з Вольфам Мессінгам. У архіве Караткевіча захавалася нататка, якая была ім пакінутая у выніку гэтай сустрэчы. Мессінг сказаў, што мае справу з творамі таленавітага чалавека і пагадзіўся з прапановай Валянціны Гапавай, каб назаўтра прыняць Караткевіча ў гасцініцы. Гаворка ў нумары працягвалася мінут 40. Па словах Валянціны Ігнатаўны, якая чакала канца размовы на калідоры, Караткевіч выйшаў з нумара задуменны. Мессінг жа выбег нібы звар'яцелы і ўсклікнуў: «Вы правільна зрабілі, што прывялі яго. Гэта наш геній».